На працягу сваёй дзесяцівекавой гісторыі Беларусь неаднаразова сутыкалася з маскоўскай агрэсіяй. Захопніцкую палітыку Масква апраўдавала неабходнасцю абароны праваслаўнага насельніцтва беларускіх земляў. Але гэта была толькі фармальная зачэпка. Пасля абвяшчэння сябе Трэцім Рымам Масква выказала свае правы на кіеўскую спадчыну. Справа обороны православных стала подставой для интервенции. Земли Киевской Руси повинны снова быть объединены. Сыходячи з такого подыходу, Москва імкнулася довести, частей за ўсё з дапамогай зброі, свое гістарычнае права на тэрыторыі Великого княства Литовского. У советский час узнік тезіс пра існаванне старажытна-рускай народнасці як корня трох усходнеславянскіх народаў. Згодна з новай канцэпцыяй, беларусы, украінцы і рускія выйшлі з аднаго народа, старажытна-рускага. І цяпер зноў мусілі зліцца ў адзіны савецкі народ. Насамрэч, гэта азначала страту сваёй мовы і культуры. Старажытна-рускай народнасці ніколі не існавала. Гэта міф, придуманы советскими гісторыкамі. Але што ж было ў сапраўднасці? У першым тысячагоддзі да Рождества Христова усходнееўрапейскія землі засялялі розныя народы. На тэрыторыі сучаснай Беларусі жылі балты, Украіны – скіфа-сарматы, Расіі ад Каспійскага мора па Волзе да Карэліі – вуграфіны. Прыкладна ў 8-9 стагоддзях пасля нараджэння Хрыста на гэтыя абшары са сваёй прарадзімы ў Вісла-Одарскам міжрэччы і заходнім беларускім Палессі прыйшлі славяне. Вынікам супольнага жыцця славянскіх плямёнаў з карэнным насельніцтвам сталася ўтварэнне розных народаў – беларускага, украінскага, расейскага. Пачалі фарміравацца свае асобныя мовы, культуры і традыцыі. На этнічнай тэрыторыі Беларусі утварыліся наступныя славянскія плямёны. Крывічы, Віцебшчына, Смаленшчына, Віленшчына, часткова Мільшчына, Градзеншчына. Дрыгавічы, Цэнтральная Беларусь і Паўночнае Палессе, Радзімічы, Магілёўшчына, Гомельшчына, Заходняя Браншчына, а таксама валыняне, Берасцейшчына. У 10 стагоддзі плямёны крывічоў і дрыгавічоў утвараюць сваю магутную дзяржаву – Полацкае княства. Менавіта яно стане цэнтрам фармавання беларускай народнасці. Такая характэрная асаблівасць беларускай мовы, як дзеканне, адзначаў яшчэ на пачатку 10 стагоддзя арабскі пісьменнік Аль-Масуді у слове «эль-людзіна», што значыць «чалавек». На думку некаторых гісторыкаў, дыялект, з якога ўтваралася беларуская мова, узнік не ў 14 стагоддзі, як прынята лічыць, а значна раней. А так званая старажытна-руская мова проста кніжная старажытна-балгарская ва ўсходнеславянскім варыянце. Усе славянскія народы і нашы суседзі, палякі і далейшыя ад нас сербы вядуць сваю этнічную гісторыю ад старажытнасці, а беларусам забаранялася гэта. Паводле савецкай навукі як народнасць мы ўзніклі толькі ў 14 стагоддзі, а да гэтага былі часткай так званай старажытна-рускай. Між тым такое фармаванне, як старажытна-руская дзяржава, не з'яўлялася адзіным і ўсеабдымным. Шматлікія спробы кіеўскага князя Уладзіміра ў канцы 10 стагоддзя прымусова аб'яднаць усе ўсходнеславянскія землі праз пэўны час скончыліся нічым. Полацкая земля ва ўпартай барацьбе адстаяла сваю самастойнасць і засталася незалежнай. Менавіта так пачынаецца сапраўдная гісторыя дзяржаўнасці нашай радзімы.